Ён увесь час працаваў за кадрам. Яго можна было толькі пачуць, але ў паўсядзённым жыцці пазнавалі па барытону. Менавіта ён яго і выдаваў. У прамых эфірах на радыёхвалях выходзіў практычна штодня. Пачынаў практыкантам, а ўжо праз год стаў дыктарам, абралі па конкурсе. Спачатку думаў, што папрацуе некаторы час на радыё, але затрымаўся на паўжыцця з 49 па 90 гады. Тут жа і навучаў вымаўленню новых журналістаў. По размеркаванню я прыйшла працаваць на першы нацыянальны канал беларускага радыё, і мы хадзілі глядзець на курганы як на легенду. Гэта нейкі быў сімвал для нас, для журналістаў маладых. Пасля таго, як ён пайшоў на пенсію, мне даводзілася таксама з ім сустракацца. Мы прыехалі да яго ў госці, у яго кватэру. Столькі кніг я не бачыла нідзе. Ілля Эйдельман, а гэта сапраўднае прозвішча дыктара, спачатку скончыў тэатральны інстытут, але ж абраў працаваць голасам. Аднак далейшае жыццё ўсё роўна было звязана са сцэнай. Выкладаў аратарскае майстэрства студэнтам Акадэміі мастацтваў і ва ўніверсітэце культуры, быў кансультантам на сталічных падмостках беларускай драматургіі і ў Купалаўскім. Дарэчы, зараз сучасныя акцёрскія трупы гэта навучэнцы Іллі Львовіча. Илья Львович Курган — это все. Уже много раз говорилось о том, что это планета, это глыба, это душа. Это человек, который отдавал себя полностью всего каждому из нас, детей, и каждому из нас, взрослых, уже когда мы выросли. Все самое лучшее, я считаю, у его учеников — это он. И во мне он жил, жив и будет жить всегда. У жыцці агучваў і дакументальныя фільмы, нават каментаваў парады, за ўвесь час атрымаў некалькі званняў заслужанага артыста БССР, прафесара Акадэміі мастацтваў, а таксама быў ганаровым членам Саюза тэатральных дзеячаў Беларусі.